А вы ў курсе, што ў нейкім сэнсе мы, беларусы, наперадзе планеты ўсёй. І што будучыня нам свеціць ого-го якая. Усё у нашых руках. Вітаю, сябры! Даўно не бачыліся. Як вашыя справы? Што ў вас новага? Пішыце ў каментарах. Буду рады з вамі паразмаўляць. Паехалі! Стаялі некая з сябрам, размаўлялі пра тое-сёе. Абодва ўжо размянялі пяты дзясятак, таму гутарка непазбежна зайшла і пра здароўе. Паўздыхалі, паскардзіліся, пажартавалі. Прыйшлі да высновы, што галоўная задача цяпер працягнуць хаця б яшчэ гадоў 25-30. Бо несмяротнасці, можа, чалавецтва яшчэ не дасягне, але ж лекаваць розныя хваробы і гэткім чынам падаўжаць жыццё, цалкам жа рэальна, праўда? Слухайце, ужо сёння навукоўцы вырошчваюць у лабараторыях новыя зубы. На 3D-друкарцы штампуюць сэрцы, у невідушчыя вочы ўстаўляюць чыпы, вяртаюць рухомасць разбітым паралюшам. Дасягнулі кіравання механізмамі сілаю думкі, і гэтак далей. А вы уявіце сабе, што будзе праз чвэрць стагоддзя. Карацей, уся надзея на тэхналогіі. І не толькі нашая паасобку, але і агульная беларуская надзея. Зрэшты, ужо сёння, дзякуючы тэхналогіям, мы можам замяняць нават цэлыя дзяржаўныя інстытуцыі, адабраныя ў народу узурпатарам. Хочаце паглыбіцца ў свет беларушчыны, вам на будзьма беларусамі. Карціць атрымаць дадатковую адукацыю, калі ласка, віртуальны універсітэт чакае вас. Адукацыя для дзетак без праблем. Онлайн-бібліятэкі, шматлікія відэапраекты пра гісторыю, культуру, віртуальныя кінатэатры. Спіс усяго створанага на сёння па-беларуску і дасяжнага кожнаму з нас можна цягнуць і цягнуць. Пры гэтым практычна анічога не замінае пашыраць акіян беларушчыны яшчэ больш. Пісаць, перакладаць, агучваць кнігі, здымаць, генераваць мультыкі, фільмы, падтрымліваць сувязь са сваімі блізкімі і спазнаваць свет, дзе б ты ні быў. Ствараць віртуальныя экскурсіі як па родных мясцінах сёння, гэтак і зазіраючы ў сівую даўніну, альбо наадварот у светлую будучыню. Без праблем. Далучыцца да беларушчыны і жыць ёю цалкам рэальна, дзе б ты ні быў. Альбо на радзіме, ва ўмовах неабвешчанай расійскай акупацыі, альбо ў вымушанай эміграцыі, дзе-небудзь на Кайманавых выспах. Абы была ахвота. І для важкасці падмацую свой аптымізм жменькай навукі. Як вядома, у працэсе развіцця нашай людской цывілізацыі вылучаюць пэўныя стадыі. Першабытна-абшчынная, неалітычная, аграрная, індустрыйная, постіндустрыйная, інфармацыйная. Пакуль развітыя краіны развітваюцца з постіндустрыйнай стадыі развіцця і спрабуюць сябе ў інфармацыйнай, Беларусь, на жаль, усё яшчэ моцна сядзіць у індустрыйнай багне. Айчынная эканоміка ўсцяж трымаецца на заводах і фабрыках, гэткіх грувасткіх прамысловых гігантах. А дзяржаўная ідэалогія аніяк не можа адарвацца ад строгай вертыкалі і ўсеабдымнага кантролю. Тэхналогіі, як валізка без ручкі. І кінуць нельга, бо без іх у сучасным свеце аб'ектыўна не выжывеш, і развіваць страшна, бо яны непазбежна разбураюць вертыкаль і даюць грамадзянам асабістую свабоду. А дыктатура ў краіне, дзе жывуць свабодныя грамадзяне, немагчымая. Таму лукашыстам усялякае развіццё гэта страшна. Тут не тое, што інфармацыйнае. Тут нават у бок постіндустрыйнай стадыі развіцця зірнеш і дрыжыкі прабіраюць. Жыве Беларусь! Зрэшты, не ўся Беларусь адсталая. І я не толькі пра нашых айцішнікаў. Вось вам прыклад з найноўшай гісторыі. Дарваўшыся да ўлады, лукашысты ўвесь час зацята змагаліся і працягваюць змагацца з беларушчынай і з незалежнымі медыямі. Фізкульт-прывет інфармацыйнай стадыі развіцця. Аднак, здушыўшы калісьці ўсе непадкантрольныя газеты, нечакана для ўсіх, а ў тым ліку і для сябе, улады тады выштурхнулі беларускіх журналістаў у на той яшчэ час новую для нашай краіны прастору – інтэрнэт, то бок у наступны тэхналагічны этап развіцця. І гэтак лічы з усім незалежным беларускім. Да прыкладу, забаранялі музыкам выступаць. Калі ласка, вунь Саша Чарнуха з Міністэрства сепультуры пачаў ладзіць онлайн-выступы забароненых выканаўцаў. З слухачамі, з продажам квіткоў, усё як мае быць.
То бок наша з вами Беларусь, сябры, даўно крочыла наперад. І адкрыю вам таямніцу. У нейкім сэнсе ў сваім развіцці мы абагналі нават самыя перадавыя краіны свету. Жрите! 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 Как можно больше жрите! Рэч у тым, што наступнай у цывілізацыйнай эвалюцыі пасля інфармацыйнай футуролагі называюць ідэйную стадыю. То бок, інфармацыя ў сучасным свеце, дзякуючы развіццю самых разнастайных тэхналогіяў, робіцца настолькі шмат, што чалавецтва ўжо не ў стане яе ўсю перапрацаваць. У выніку, вялікая частка інфармацыі ператвараецца папросту ў шум. І тут на першае месца выходзяць ідэі, сэнсы, каштоўнасці, якія і дапамагаюць арыентавацца і не патанаць у гэтым інфармацыйным акіяне. Галоўным рэсурсам становіцца чалавечы розум. За іх і ідзе змаганне, якраз-такі з дапамогою ідэяў, сэнсаў і каштоўнасцяў. І вось тут мы, беларусы, валодаем сапраўды унікальным шансам. Не маючы сёння сваёй сапраўднай нацыянальнай беларускай дзяржавы, вялікіх грошай і нейкіх унікальных тэхналогіяў, мы, аднак, маем галоўнае, нашу ідэю. Тую самую, што лучыць нас праз усе гэтыя змрочныя ліхалетці войнаў, акупацыяў, дыктатураў, эміграцыяў, тую, што насуперак бясконцым асіміляцыям, вынішчэнню, уласна і робіць нас беларусамі, уласна задзіночвае нас. І вось чаму, сябры, я цвёрда перакананы, што ўсе магчымасці для нашай цудоўнай беларускай будучыні ў нас сапраўды ёсць. А таму развіваймася, самадасканальмася, авалодвайма найноўшымі тэхналогіямі. А там, хто ведае, мой дажывем і да неўміручасці. Ну нездарма ж на покліч «Жыве Беларусь» мы адказваем аптымістычным «Жыве вечна». Ну і па скрыптум. Зазіранне ў будучыню аніяк не адмаўляе нашай мінуўшчыны альбо сённяшніх рэаліяў. Заплюшчваць вочы на калгасную дыктатуру альбо ігнараваць наступ расійскага свету, забываць пра палітвязняў, вядома ж, нельга. Як і адпраўляць у нябыт нашых нацыянальных герояў, гістарычную ды культурную спадчыну, памяць пра нашых продкаў. Між тым, сучасны свет імкліва ляціць наперад. І ў гэтым свеце няўхільна дзейнічае правіла. Альбо ты імчыш наперад разам з астатняй цывілізацыяй, альбо марудзіш у развіцці і ў выніку застаешся на ўзбочыне гісторыі. Урэшце, вечна азірацца толькі на мінуўшчыну не выпадае і таму, што нашыя продкі, на якіх мы раўняемся, якіх часцяком ідэалізуем, таксама будавалі сваю будучыню, без якой нас бы з вамі папросту не было б.